Книга Йова, раздел 32. І тыя тры чалавекі перасталі адказваць Йову, бо ён выглядаў справядлівым у вачах сваіх. Тады ўзгарэўся гневам Элію, сын Барахеля Бузіта з роду Рамы. І загневаўся ён на Йова, бо той казаў перад Богам, што ён справядлівы. І загневаўся таксама на прыяцеляў яго, бо не знайшлі адказу яму, але толькі вінавацілі Йова. Дык Элію перачакаў, калі Йов гаварыў, бо тыя, што гаварылі, былі старэйшымі за яго. Калі, аднак, Элію убачыў, што тыя тры не змаглі адказаць, тады дужа разгневаўся. І прамовіў у адказ Элію, сын Барахеля Бузіта: «Я малодшы за вас гадамі, вы ж старэйшыя, дзеля таго я саромеўся і баяўся выказваць вам сваю думку. І сказаў сам сабе: хай шаноўны ўзрост гаворыць, і хай доўгі век вучыць мудрасці. Але, як бачу, дух ёсць у чалавеку і подых усімагутнага дае разуменне. Не шматгадовыя мудрыя і не старыя разумеюць праўду. Таму я скажу: паслухайце мяне, і нават я выкажу вам сваё разуменне. Перачакаў я словы вашы, наставіў вушы на вашу мудрасць, пакуль вы шукалі слоў, і стараўся, каб мне зразумець вас. Але, як бачу, няма такога, хто б мог аспрэчыць Йова, і хто б з вас мог адказаць на яго словы. Каб часам вы не казалі: знайшлі мы мудрасць, Бог пакінуў яго, а не чалавек. Не буду рыхтаваць словы сабе, і я не паводле слоў вашых буду адказваць яму». Яны спалохаліся і не адказвалі болей, і адганялі ад сябе прамовы. І паколькі я пачакаў, а яны не гаварылі, стаялі і болей не адказвалі, то і я адкажу сваю чаргу і выкажу сваю думку. Поўны я слоў, і сціскае мяне дух сэрца майго, і нутро маё, як брага без адтуліны, якая разрывае новыя бутэлькі. Няхай я скажу і крыху выпушчу дух, адкрыю вусны свае і дам адказ. Не буду звяртаць увагі на асобу, ані перад адным чалавекам ліслівіць не буду. Ды я і не ўмею ліслівіць, бо зараз жа ўзяў бы мяне творца мой.